Старая хаціна сустрэла нашых сяброў непрыветліва. Распахнутыя вокны ляскалі пустымі шыбамі. Ганак амаль праваліўся, з-пад дошак прабіваліся сорныя расліны. Зверы, яшчэ трывалыя, што было нават дзіўна ў параўнанні з агульным станам будовы, зрабіліся шэрымі з-за дажджоў і спякоты, і выразаныя ў іх знакі здаваліся чорнымі, нібыта напісанымі густымі чарніламі. Знакі ішлі па ўсяму абрысу дзвярэй, шчыльна ляпіліся адзін да аднаго. У сярэдзіне былі выразаны па тры вялікіх фігуркі чалавечкаў: рамбавідная галава, трохвугольнае тулава, ручкі расстаўлены ў бакі, на кожнай па тры пальцы, а з галавы выходзяць нібыта два рожкі. Распахнуўшы дзверы, зайшлі ў хату. На здзіўленне, у сенках было чыста, чыста і пуста. Толькі вялікі лар ля сцяны, закрыты на замок, які ўмацоўваў таўшчэзны ланцуг, некалькі разоў пракручаны праз скабу, праз які праходзіла дужка. «Надзейна ўмацаваны», – падумалася Алексу. «Цікава, што там?» Але ж маючыяся прылады не дазвалялі спіць жалезе. Да і яны хутка забыліся аб ім. Адкрыўшыся перад іх вачамі пакой быў вялікім і чыстым. Вокны былі занавешаны грубым льняным палатном, праз якое нібыта праз рэшата прасочвалася тусклае дзённае святло. Чыстая падлога, магутныя лаўкі ды стол. Усё, як памятавала Летыцыя. «Камора збоку», – падумалася ёй. А ў праёме паміж вокнамі вісела, як і раней, люстэрка, вялікая, у трывалай раме. Шкло, здаецца, памутнела, але ж на ім не было ні пляму, ні трэшчын ці сколу. У няверным святле яно нагадвала цёмны лясны пруд, паверхня якога адсвечвала золатам. «Што там у глыбіні?» – падумалася Летыцыя, але ж яна хутка адагнала гэтыя думкі. «Ну, усё», – вымавіў Алекс. «Я стаміўся, ды галодны, як звер». З гэтымі словамі ён кінуў на падлогу вялікі заплечны мяшок. Гэтак жа зрабіў і Алег. Дзяўчыны адчынілі вокны, ададвінулі тканіну, і ў хату ўварвалася духмянае лясное паветра. Яны разабралі пажыткі, дасталі з мешка банкі з тушонкай, звараную бульбу, хлеб, пакет з гароднінай. Тым часам хлопцы ўжо распалілі агонь у пліце, якая стаяла, як раней, ля каморы. Печ вырашылі не тапіць, бо было досыць цёпла. Пагрэлі чай, паелі і папілі.